Вёска Аброва Івацевіцкага района свае вытокі бярэ ад дакумента, у якім пазначаны і населены пункт, і канкрэтная дата. У літоўскай метрыцы 1516 года ёсць запіс межавай спрэчкі паміж Абровым і суседнімі Козікамі. Такім чынам, сёння вёсцы 504 гады. Але людзі жылі тут ад свайго пачатку. На тэрыторыі мясцовыя энтузіясты адшуквалі каменныя сякеры, наканечнікі коп'яў і стрэл. Назва ж вёскі адсылае нас да плямёнаў цэнтральна-азіяцкага паходжання – авараў-обраў. Толькі кантакт іх з карэнным насельніцтвам навукова не пацверджаны, а корань «обр» з Аброва звязаны толькі гукавым падабенствам. Існуе і другое тлумачэнне, згодна якому свайму пану сяляне пасялення здавалі натуральны аброк. І гэтую версію навукоўцы раскрытыкавалі. Маўляў, слова «аброк» не магло ўвайсці ў аснову назвы Аброва, бо павінен быў захавацца і суфікс «ок». Трэцяя версія звязвае тапонім Аброва з нейкім абром. З літоўскай мовы слова «абрэ» перакладаецца як «чан», а суфікс «оў» падказвае, што гэтым словам называлі не сам чан, а чалавека. Атрымліваецца, Аброва заснаваў хтосьці па прозвішчы або мянушцы Чан, карыта. Матуля так розказувала, що гэта неякі жив усадник. І його називали тим мог фамілія його називали, чи фамілія її назвали Оброво. Люди в Оброві хороші, дружескі і привітливі. Люди обракалися, і от і того Оброва і назвали, видно. Ганарацца аброўцы сваёй свята-міхайлаўскай царквой. І не толькі таму, што яна помнік культуры драўлянага дойлідства. Няхай не нейкай звышарыгінальнай культуры, але што асаблівай – факт. Ёсць у Аброўскай царкве цікавая, надзвычай рэдкая дэталь – яе крыжы. Не 8-канцовыя, як у сучасных храмах, а 4. Ды яшчэ сонейкам пасярэдзіне і паўмесяцам унізе. Гэта адна з самых старажытных выяваў праваслаўнага крыжа. Гісторыя сведчыць, што паўмесяц быў афіцыйным знакам Візантыі да заваявання яе туркамі. Сёння ён мае розныя тлумачэнні. Гэта купель хрышчэння і чаша Хрыста і карабель, на якім ратуюцца людзі. Сам крыж над паўмесяцаў – трывалы якар, сімвал надзеі на выратаванне. Прамені сонца нагадваюць радкі з апакаліпсісу. І з'явіўся на небе вялікі знак – жанчына, адзетая ў сонцы, а пад нагамі яе паўмесяц. Адны пад гэтым разумеюць Маці Божую, іншыя – праваслаўную царкву. Некаторыя рэлігіязнаўцы угледжваюць у хрысціянскім паўмесяцы і стылізаваную выяву дракона як сімвала зла, пераможанага Хрыстом. А яшчэ Аброва – адзіны вясковы населены пункт, дзе ёсць не проста вуліца, а сапраўдны бульвар Першамайскі. На гарадскі лад. Менавіта тут стаіць помнік загінуўшым у гады Вялікай Айчыннай вайны. Яшчэ адна цікавостка. Больш нідзе, ні ў адным населеным пункце раёна няма бюсту герою грамадзянскай вайны. А ў Аброве ёсць – легендарнаму Чапаеву. Некалі тут быў саўгас, а затым калгас імя гэтага героя. Цяпер адкрытае акцыянернае таварыства «Аброўскі», а вось бюст захавалі. Непаўторнае аблічча вёсцы надаюць і самі жыхары – шчырыя, адкрытыя, ветлівыя аброўцы. Я буду говорити по-обровськи. Здравствуйте, гості дорогі. Поздравляю вас з хлібом і солью. Щоб здорові були, щоб щасливі були, щоб мирне небо було, все було добре, я по-своєму кажу. І прошу вас у хату. Дякую вам за такий щирий прийом. Ой. Хлеба берите. Дякую, великий. Ну, то ходіть вже в хату. Хата Ніны Мікалаївни Тысевіч нагадвае музей ткацтва і вышыўкі. Яе гаспадыня – выбітная вышывальшчыца, ткачыха і першы ў Івацевіцкім раёне народны майстар Беларусі. Сама рисувала, сама нитки підбирала, вишивала. Гето побачила в сусідки, бумага обклеєна хата. От такі голінки. Я нарисувала подушки. І вже рисувала, несли дівчата, мені жінки, мої сусідки, подруги. Ковра сама, мені схотілося того, так я люблю все ярке, тут у цвітах, усьому. Ковра нарисувала, а під слів ворота ще нарисувала. Любоў да творчасці праявілася яшчэ калі была дзяўчынкай, але ўзгадвае пра дзяцінства з неахвотай. Бацька загінуў на фронце. На руках маці засталася 4-гадовая Ніна і 2-месячны сын.
Часта прыходзілася пазычаць хлеб, бульбу, а пазней адпрацоўваць за гэта. Таму яна і брат працавалі як дарослыя. Санкамі вазілі дровы, касілі сена, аралі, сеялі лён, разгружалі вагоны. Немілава ў лёс і пасля замужжа, хоць і пайшла за любімага Івана. Туліліся ў старэнькай маленькай хатцы, 5 братоў і сясцёр, маладыя. Шукалі прытулак па суседзях і толькі праз час купілі хату. Каб хто сказав, вернися в дитинство, я не схотіла б, бо я вельми трудну життя прожила. Вон сирота, я сирота, помочі ні скуль не було. І тепер я осталася. Осталася діти і дівчата далеко, а гети хлопці. У того своя сім'я, свої діти, а гетой зо мною живе. Здоров'я немає. От, і так живу. Усё жыццё Ніна Мікалаївна працавала даяркай. Здавалася, прыйдзе дадому і хутчэй прылегчы, адпачыць. Ды толькі лепшы адпачынак для яе – занятак, які супакойвае душу. Сярод штодзённай бясконцай працы заўсёды адшуквала хвілінку, каб сустрэцца з сяброўкамі. Разам выразалі і размалёўвалі папяровыя фіранкі на вокны, покуць і сцены. Тоді не було нічого, ані тетрадь, складаємо, нарисовую букета, а тут такі заковички скрозь, і ножоночками малими гети вирізаємо. А гети розмальовуємо цвети. І так у поперок, і сюди, і на покуть ручник получався. Я де побачу цветочка, чи де на якому, на юбці, чи де на чому, чи на бумазі, на обоях. І все, я вже нарисувала його. Оля же ту матеру Божу, то що ручник вишитий. Я 2 дні сиділа, рисувала. А ніколи, ще мала я була в школу ходила, де не було чим, де сажею розводили. І нарисувала Спасителя із терновим тим венком, що гебізе того. І настоящий був. Пазней у рукі майстрыха ўсё часцей стала браць пяльцы, каляровыя ніткі і іголку. За вышыўкай ад стомы не заставалася і следу. От, іду в колхоз корові доїти. Я беру кошеля з собою, бо вже ж тут витопила, дітям наварила. Я корові подоїла, на автобус їду в ягоди. Набрала ягод чи грибов назад із кошелем у колхоз. Подоїла корові і додому. Прийшла за вечір, перебрала ті гриби, печ затопила, бо там була печ. Печ затопила, грибів у печ висушила і знову пішла. А після вже як не було, я так довишиваю. Ну я вам скажу, я вже привикла. Як я не вколю хоч 5 разів голкою, мене б п'яницю в гарелку тягне. Вышыўка для яе больш, чым захапленне. Гэта своеасаблівая паэзія. Крыжык за крыжыкам, шывок за шыўком, квяцістыя ўзоры кладуцца на белае палатно. На яе карцінах уся любоў да творчасці і роднай зямлі, а ў прамяністых споўненых шчасцем вачах любоў да жыцця і людзей. Все говорят, что старость не радость, и вот у меня седина в волосах. Старею, старею, ни о чем не жалею, ни о чем не жалею никак. Я все пережила, и войну, и голод, и в мирное время жила кое-как. Старею, старею, ни о чем не жалею, ни о чем не жалею никак. Паспявала Ніна Мікалаївна хадзіць на рэпетыцыі. Каля 20 гадоў яна ўдзельнічала ў мастацкай самадзейнасці Аброўскага дома культуры. Была артысткай фальклорнага калектыву «Абраўчанка». На запрашэнне выступіць не адмаўляецца і сёння. Пакуль душа прагне песні, спявае. Ми як пойдемо у клуб, виступаємо, да там посидимо, да мені здається, я й кажу, що душа молодая. Я ще платтячко одягну, дощі, як 17-ка. Я весела була. Як пойду ніколи, була дівкою, і дівчиною, чи де на свадьбу, то сербіянка заграється, це циганочка та, це перша була моя.
Я люблю частушки, я люблю всякі. Я баба заводила. У клубе захоўваюцца і спадчынныя кросны Ніны Тысевіч. Калі ў Аброўскай школе народнай творчасці адкрыўся клас вышыўкі і ткацтва, на занятках яна была частай госцей. Яна і кросны наладжвала, і асноўвала, і ткаць дзяцей вучыла. Эх, Васильки, Васильки, много у вас выросло в полі. Помню, у самой реки мы собирали для Оли. Оля сорвет Василек, низко головку наклонит. Милый, смотри, Василек, он поплывет, не утонет. Наша Палессе – адзін з самых беражлівых у адносінах да традыцыйнай культуры рэгіёнаў Беларусі. Вось і ў Аброве самі вяскоўцы спрыяюць захаванню асаблівых аўтэнтычных традыцый. Адна з такіх – намскі вялікдзень. Звычай, які ўзбагаціў спіс нематэрыяльнай спадчыны Беларусі. Здарылася гэта за польскім часам. Гадоў 100, а то і 300 таму. Раптам напаў на вёску бязлітасны мор. Адзін за другім сталі паміраць малыя дзеці. Не дапамагалі ні замовы сівавалосых знахарак, ні чароўныя лекавыя ўзвары, ні панскія дактары. Пакуль хтосьці са старых вяскоўцаў не падказаў, трэба сабрацца найспраўнейшым аброўскім ткалям, за адну ноч напрасці нітак і саткаць рушнік. Мужчынам за тую ж ноч змайстраваць хатку для абраза Маці Божай. У ківот паставілі ікону, укрылі яе сатканым рушніком і да ўсходу сонца тройчы абышлі ўсю вёску. І мор адступіў. Перасталі паміраць дзеці. З той пары штогод у чацвер пасля Вялікадня хатка з абразом захавальніцы аброўца выносіцца з царквы і ўрачыстая працэсія ідзе па вёсцы. З надзеяй на дабро сустракаюць аброўцы намскі Вялікдзень. Тогда обошли вокруг села, а сегодня ходять по деревні. Виставляють люди столи, кладуть жертви на столи, букета на стол обично ставлять. Нас називається Намський Великдень. До цього столи виносили, клали хліб, клали бондочки такі, пекли, клали, то ніколи. Тепер уже буханки добрі кладуть, тоді ж не було такого, як було те заложення. І скрізь столи виносять і кладуть яйця, хліб кладуть, соль кладуть, свічечку запалювали. І нас обрекалися так. Чалавеку недасведчанаму слова «намскі» не скажа нічога. Яго нават у слоўніках не знойдзеш. Але для жыхароў вёскі Аброва яно не толькі зразумелае, але і надзеленае вялікім сэнсам. Намскі значыць намі заложаны, нам дадзены. Абрад належыць да так званых аброчных дзён, святаў, якія былі ўстаноўлены як падзяка або аброк Богу за дапамогу жыхарам вёскі пры эпідэміях моры засухі. У Вялікую Адчынную вайну ён захаваў населены пункт ад спальвання карнікамі, хоць гарэлі вёскі навокал. Не было ў Аброве і масавых расстрэлаў. Таму тут вераць, абрад неаднойчы збярог вёску ад розных навалаў. Што ратавала яе жыхароў? Бязмежная вера, надзея на лепшае, нейкая звышнатуральная сіла? Ніхто не ведае. Але кожны адчувае. Створаную продкамі традыцыю страціць нельга, каб не наклікаць народную вёску бяду. Косаўскі палац, пабудаваны графам Пуслоўскім у сярэдзіне 19 стагоддзя, адзін з самых велічных неагатычных палацаў на тэрыторыі сучасных Беларусі і Польшчы. У ваенныя часы ён быў часткова разбураны. Рэстаўрацыя палаца паркавага комплекса распачалася яшчэ ў 2008 годзе. За гэты час было зроблена шмат. Замест руін калісьці разбуранага помніка неагатычнай архітэктуры зараз перад наведвальнікамі паўстае непаўторны ў сваёй велічы і прыгажосці вытанчаны палац Пуслоўскіх. Сустракае гасцей адноўленая парадная лесвіца з каванымі ліхтарамі. Зіхацяць на сонцы беласнежны фасад будынка і разнакаляровыя вітражы на вокнах. Цалкам завершаны работы ў правым і левым крыле. У адным з іх размесціцца рэстаран, а ў другім гасцініца.
Інтэр'еры ўсіх 6 нумароў аформлены ў стылі барока, а адзін з іх будзе дэманстрацыйным. Ужо зараз тут размяшчаюць антыкварную мэблю, посуд і прадметы інтэр'еру прыкладна 18 стагоддзя. У разгары і рэстаўрацыя цэнтральных памяшканняў. В ближайшее время там планируется открыть конференц-зал, зал для регистрации брака. Что касается непосредственно самой территории дворца, тоже в этом году планируется заняться благоустройством территории. Планируется, что также будет в ближайшее время открыт фонтан. Работы по его восстановлению уже практически, основная часть работ уже сделана. Также на территории планируется разбить английский парк. Рэстаўрацыя замка фінансуецца з рэспубліканскага бюджэта. На аб'екце задзейнічана адразу некалькі падрадных арганізацый. Штодзень тут адначасова працуюць каля 500 чалавек. Зараз, напрыклад, сусальным золатам пакрываюцца ляпныя аздабленні ў будучай зале для рэгістрацыі шлюбаў. Размесціцца тут і канферэнц-зала. Таксама падрыхтавана шахта пад дэманстрацыйны ліфт, які плануецца ўсталяваць у адной з веж палаца. Ідуць і іншыя апрацоўчыя работы, але гэта не перашкаджае турыстам наведваць замак і знаёміцца з музейнай экспазіцыяй. У сярэднім за год палаца паркавы комплекс наведвае каля 40 000 чалавек. Мы с мужем приехали из Бреста. Здесь в замке мы впервые находимся. Замок поражает просто своим величием, своим размахом. Здесь очень красивое место. Пока мы еще не все обсмотрели, сейчас вот планируем походить вокруг. Обязательно сюда приедем после полной реставрации. Честно, здесь последний раз я был лет 12 назад. И здесь не было вообще ничего. Просто голые стены, кирпичи, развалина. Я вот сейчас, когда подъехали, я очень сильно удивился, что вот так вот все отреставрировали. Очень приятно, все так красиво. Хорошо, что сохранится вот эта вот историческая память. Да рэчы, падчас рэстаўрацыі імкнуцца там, дзе гэта магчыма, максімальна захаваць аўтэнтычныя элементы. Да прыкладу, арыгінальнае мураванне 18 стагоддзя вырашылі абыграць вось такой падлогай з трывалага шкла, па які можна смела хадзіць. Звонку таксама пастараюцца аднавіць англійскі парк, якім калісьці славіўся Косаўскі палац. У ім было больш за 130 відаў раслін, прывезеных з розных краін. І тут берагуць некалькі лістоўніц, якія захаваліся яшчэ з часоў пуслоўскіх. На 9 гектарах парка высадзяць папулярныя ў магнатаў 19 стагоддзя дрэвы хмызнякі, розныя віды лістоўніцы і хвойных раслін, якімі калісьці былі засаджаны схілы каля палаца. Усе гэтыя работы актыўна будуць весціся на працягу гэтага года. Рэстаўрацыя замка набліжаецца да завяршальнай стадыі, а значыць, хутка ў краіне з'явіцца яшчэ адна візітоўка.